Цукерберг набывае маёмасць у Вашынгтоне, каб жыць бліжэй да Трампа. Нельга быць экспертам ва ўсім, але тэму хочацца абмеркаваць. Гэта нейкая абкрадалава. Пінок пад зад гэтым заходнім кампаніям. Калі не ведаеце англійскай, не пужайцеся. У нас жа ёсць усе гэтыя аўтаматычныя перакладчыкі. Правярайце ўсе адобраныя і неадобраныя працэдуры і дэвайсы. Быць дыванным экспертам — это не так дрэнна. Вітанкі, сябры! Гэта ласкатухі, Воля і Яна і наша новая рубрыка «Лепш за плёткі». Сёння ў нас 3-й выпуск. Вітанкі, Яна! Вітанкі, Воля, вітанкі, любыя гледачы. Ведаеце, сябры, што здарылася смешнае? Мы запісалі выпуск пра штучны інтэлект, і на наступны дзень, як толькі мы запісалі, выйшла вялікая навіна, што з'явіўся новы кітайскі танны штучны інтэлект DeepSeek. Ну і мы як бы уже што рабіць, уже запісалі, гутарку я выклала, там будзе спасылачка, вы можете яе паглядзець. Ну і мы вырашылі, напэўна, трэба нам запісаць нейкі дадатковае штосьці і самім пашукаць інфармацыю пра DeepSeek і распавесці вам. Так што, Яна, давай я пачну, а ты далучайся да абмеркавання. Што ты чула, што думаеш пра гэта? Крацей, сябры. Што за навіна? DeepSeek – гэта кітайскі стартап, які заснавала фірма фондавага гандлю Highflyer. Мэта стартапа напісана пабудаваць тэхналогіі штучнага інтэлекта, падобныя да чата GPT OpenAI ці Gemini ад Гугла. До 2021 года DeepSeek назбіралі тысячы амерыканскіх камп'ютарных чыпаў ад NVIDIA, на базе якіх і будуюцца моцныя штучныя інтэлекты. Але наколькі я памятаю, што там з 2004 года забаранілі прадаваць у Кітаі ўсе гэтыя чыпы, таму як бы у іх такіх супернавейшых мадэлей і не было. І гледзячы на гэта, яны зрабілі штучны інтэлект і 10 студзеня зрабілі рэліз бясплатнага чат-боту мадэлі V3, і яна з'яўляецца адкрытай. Яны open-sourcілі ўсе свае крыніцы, як яны гэта рабілі, і гэта стала проста бумам, проста ўзарвала ўсю Крэмнівую даліну, запалыхала ўсё ў гэтых амерыканскіх заходніх тэхкампаніях. А ўсё чаму? Таму што зрабілі яны гэта, па-першае, без адкрытага доступа да навейшых усіх гэтых тэхналогій, то бок яны самі абышлі іх і самі зрабілі такі рывок. І па-другое, яны зрабілі гэта ўсяго лишь за $5 мільёнаў, у той час, як усе гэтыя кампаніі OpenAI накшталт, яны трацяць 5 мільярдаў у год на развіццё усіх гэтых тэхналогій. І запуск штучнага інтэлекта выклікаў значныя ваганні на рынку тэхкампаній, усе іх акцыі паляцелі ўніз, ну там не супер, конечно, паляцелі, але ўніз рост пайшоў. І Microsoft, і Гугла, і NVIDIA. Ну, карацей, што зараз кажуць? Па-першае, шмат хто з навукоўцаў захапляецца наконт гэтых магчымасцей, таму што так як у іх не было ісходных супер этих новейшых усякіх тэхналогій, яны ўзялі старыя і надбудавалі над імі, ну, як бы не пачалі from scratch, не пачалі з нуля, але яны самі вот эту всю сучасную адбудоўку зрабілі самі. То бок неяк, ну, гэта ўсё зрабілі хутка і танна. І то бок все зараз разумеюць, што тыя ўсе сродкі, якія трацяць Microsoft, Google і ўсе іншыя штучнага інтэлекта кампаніі, ну, яны як бы ляцяць у трубу, тому што Кітай гэта можа рабіць вельмі-вельмі танна і вельмі-вельмі хутка, і як бачым, нават без якойсьці базы, без того, што OpenAI open-sourcіла ім гэтыя ўсе рэсурсы. Ну, і, карацей, кажуць, вялікая будучыня ў гэтага штучнага інтэлекта, але з адным «но». Вельмі шмат зараз пачалося крытыкі, што там ёсць прапаганда кітайскага ўраду, і што ён не дае дакладных адказаў. Там вельмі шмат людзей пыталіся ў яго, задавалі пытанні накшталт, там, што ты думаеш пра кітайскі ўрад, ты можаш крытыкаваць, нейкія пыталіся ў яго пытанні з гісторыі Кітая, і ён даваў ім адказ, я не магу пра гэта казаць.
Я сама ради прыклада я там побачила, што хтосьці пытаўся: ці можаш ты крытыкаваць кітайскі ўрад, і вось гэты DeepSeek сказаў: не, я не магу, прабачце. Я зашла там у той же чат GPT, і ён там выдаў і пра Трампа крытыку, і пра кітайскі ўрад, і пра ўсё. Ну, не ведаю, так, это абмежавана, і тут паўстае пытанне, якое мы з табой, Яна, абмяркоўвалі у гутарцы пра недэмакратычныя ўрады і доступ да тэхналогій, што з аднаго боку як бы ну круто, што гэта не цэнтралізаваны штучны інтэлект, што не толькі там у руках якой-небудзь адной там заходнеамерыканскай кампаніі, а з іншага такі недэмакратычны ўрад, як Кітай, мае да яго доступ, і яны будуць лімітаваць інфармацыю, тому што ну не хочаш, каб кітайцы, яны ў Кітаі рэпрэсуюць тых кітайцаў, якія кажуць праўду там пра уйгураў, пра рэпрэсіі, ну зразумела, яны не будуць даваць усе, там ёсць прапаганда, яны таксама ў падручніках гісторыю мяняюць, перапісваюць, но яны не могуць даць гэтую інфармацыю ў свой чат. Што ты думаеш, Яна? Я думаю, што гэта добра, што ёсць як бы паралельная нейкая дэцэнтралізаваная сістэма, і нават калі яны там маюць абмежаванні зараз вось пра там крытыку кітайскага ўрада, ну добра, можа яны хаця б маюць штосьці больш альтэрнатыўнае для там погляду на захад. Ну, в любым выпадку добра мець вось як бы альтэрнатыўныя меркаванні штучных інтэлектаў. Але Воль, слухай, я вось чытала трохі іншую інфармацыю. Можа мы розныя чыталі. Я чытала, што фішка гэтага новага AI ад Кітая у тым, што яны увесь свой код, то бок тое, як паводле якога алгарытму AI вучыцца і разважае у адкрытым доступе, то бок няма Ну такога, так, што я яны таксама нешта гэта чытала. абмежавалі і схавалі. То бок калі там зараз нейкія абмежаванні ёсць, і вось ён неяк там адказвае так, як не падабаецца, недэмакратычна заходняму свету, гэта можа быць проста праз тое, што ён пакуль яшчэ мала бачыў, мала трэніраваўся на вось гэтых новых людзях, больш адкрытых поглядаў і больш вольных. І таму, можа быць, проста зараз ён яшчэ меў шмат вось размоваў там, што не гаварыць і гэта, проста натрэніравалі на гэтых базах кітайскіх. Але зараз, калі ён будзе больш стасавацца, трэніравацца вось заходнім светам, ён проста навучыцца. Таму што яны далі код адкрыты, там няма нічога схаванага. У адрозненне ад вось OpenAI, які заходніх кампаніях, яны не адкрылі код, яны акурат могуць нешта абмежавальнае і прапагандысцкае, не ведаю, можа, я не разбіраюся, але яны могуць штосьці ўнесці ў код, што будзе трэніраваць пэўным чынам гэты штучны інтэлект. І таму вось калі мы параўноўваем, што адзін код адкрыты, і мы ведаем, як гэты штучны інтэлект вучыцца, мы маем магчымасць яго вучыць стасункамі нашым з ім. А ў іншым выпадку, вось гэтым заходнім варыянце, мы маем нешта, што мы не ведаем да канца, як працуе, таму што код схаваны і камерцыялізаваны. Ну, мне пакуль вось вельмі спадабалася вось гэты падыход кітайскі, што яны зрабілі гэта бескаштоўным, што ўжо па змоўчанні больш дэмакратычна, таму што, прабачце, $20 на месяц, колькі людзей у свеце мае доступ да такога ўзроўню тэхналогій і бюджэтаў. Ну, прабачце, мала хто. І атрымліваецца, што стварылі за мільярды там даляраў для таго, каб атрымаць профіт, пры гэтым з чалавецтвам не ўсім падзяліліся, таму што ёсць абмежаванні фінансавыя, пры гэтым з чалавецтвам не падзяліліся, вось гэтымі ведамі код не адкрылі. І ну, мне вельмі не падабаецца вось гэты вось падыход, які быў да гэтага ў OpenAI. І таму я увогуле просто цалкам падтрымліваю, ну і рада, што з'явілася вось гэта альтэрнатыва. Мне падаецца, проста трэба вучыць, вось як вучаць дзяцей, і не заўсёды зразумела, з кепскай сям'і будзе добры дзіцёнак, ці наадварот з добрай сям'і атрымаецца нейкі не зусім адэкватны. Усё залежыць ад шматлікіх абставін, і у тым ліку ад карыстальнікаў, як мы будзем карыстацца і як мы будзем трэніраваць гэты штучны інтэлект. Але вось прадпасылкі у кітайскага
адкрытага кода і не камерцыялізаванага такога нашмат лепшая, на мой погляд. Ну так, я таксама чытала, што яны зрабілі open source для свайго адкрыцця, бо ў Амерыцы толькі, падаецца, мета і іхная лама, гэта яны толькі open sourceяць, да, ChatGPT ўсё гэта закрытае, але таксама я чытала, што не пра самого стваральніка, як там яго завуць, зараз скажу вам, Лян Вэнфэн, нічога не зразумела, хто ён, што ён, і калі ты там заходзіш на сайт і чытаеш там на афіцыйны пра самы гэты DeepSeek, то там адзін літаральна пару сказаў у той час, як OpenAI, у іх старонкі статутаў, ну і вельмі шмат інфармацыі, хто, што яны, пра што, то ў той час у Кітаі, не зразумела, хто гэтая фірма, што зрабілі, хто гэты чалавек, што яны робяць, наколькі яны завязаны з урадам. І, як бы, я не ведаю, мяне, напрыклад, я разумею, наколькі там продажны, і мы гэта зараз бачым сусвет захада, і ўсе гэтыя карпорацыі, яны зараз, з навін нядаўных сябры, Цукерберг набывае маёмасць у Вашынгтоне, каб жыць бліжэй да Трампа і больш з ім супрацоўнічаць. То бок зразумела, што мне няма даверу ўжо да таго Цукерберга, але ўсё-такі ў мяне большы давер да заходніх, нібыта, якія яшчэ гуляюць у дэмакратыю, чым да кітайскага ўрада, які незразумела, што зробіць дадзенымі, незразумела, якую інфармацыю будзе даваць і як, тому што таталітарны камуністычнай партыі ўрад, камон. Да рэчы, пра дадзеныя, дэмакратычнае карыстанне дадзенымі. Вось гэты OpenAI, ён узяў дадзеныя нашы, якія мы карыстаемся, мы там кукі свае даем, заўсёды там, мы недавно абмяркоўвалі пра Інстаграм. Калі ты карыстаешся Інстаграмам, ты аддаеш яму ўсё, все магчымыя правы. Фактычна, як бы ты даў згоду, але насамрэч, на мой погляд, гэта нейкая абкрадалава. І атрымліваецца, што яны абкрадаюць нас нашымі дадзенымі, потым іх нам жа прадаюць. А што Кітай зрабіў, яны скралі дадзеныя, базы дадзеных і натрэніравалі на тых базах дадзеных, якія і далі нам, усяму чалавецтву, бескаштоўны прадукт. На мой погляд, гэта заслуговвае павагі, як мінімум, што прынамсі мы са сваімі дадзенымі мы можам нейкі прадукт атрымаць. Я кажу, мы як чалавецтва. Я, можа быць, тут баяс, калі казаць пра дэмакратычнае, што фактычна дэмакратычна? Якія паказчыкі дэмакратычныя so far паказаў OpenAI. Што дэмакратычнага яны зрабілі для роўнасці ўсіх людзей? Я не бачу гэтых фактычных паказчыкаў. Скралі дадзеныя, як бы так уціхую, потым прадалі, не да канца расказалі, што усунулі. Такое сабе дэмакратычнае. Хаця, так, статуты напісалі, грошы адпрацавалі свае. Хто чым займаецца? Я дапускаю, што людзі, якія тэхнары такія, і гэта стартап-кампанія, гэта колькі там, 20-50 чалавек распрацавалі. Дык прабачкі, у іх банальна няма людзей, якія будуць сядзець, статуты пісаць, медыякамунікацыю весці. Это такое... Людзі, магчыма, проста тэхнічныя і хацелі паказаць, што мы можам, і мы як чалавецтва давайце будзем рабіць тое, што карысна нам усім, каб прасоўваць прагрэс, а не проста займацца імітацыяй працы і гэтымі бла-бла-бла і росказнямі. Так яны, гэта мой погляд. Пакуль. Я магу памыляцца у гэтым, таму што недастаткова відавочна ведаю у этой сферы штучнага інтэлекта, але пакуль мне выглядае, што так. Сябры, давайце цікава, напішыце нам, калі ласка, у каментарах, што вы думаеце, такой доступ да такіх тэхналогій, патэнцыйна, вельмі моцных тэхналогій, як штучны інтэлект, ён павінен быць у нейкай кампаніі, як толькі Google, ці там OpenAI, ці ён павінен, можа быць, ва ўсіх якіх краін заўгодна, і вы там давяраеце Кітаю, які open-source, ці гэты насамрэч код можа, там, я не ведаю, Расія ўзяць, можа, я не ведаю, Паўночная Карэя ўзяць і зрабіць штосьці сваё. Як вы лічыце,
ці патрэбна дэцэнтралізавана, ну і няхай будзе рызыка, што яно пападзе ў рукі недэмакратычных урадаў, ці павінна быць у нейкай там кампаніі вось такой уже з вядомым імём, якая працуе на захадзе. Вось цікава ваша меркаванне, таму што гэта мы шмат у мінулай гутарцы абмяркоўвалі, вось зараз з Янай паднялі гэтую тэму. Апошняе, што я яшчэ хочу сказаць, што ну з аднаго боку гэта класна, што далі пінок пад зад гэтым заходнім кампаніям, але я ізноў баюсь, што гэта будуць нейкія палітычныя гульні, што гэта ўсё ізноў у тэрмін Трампа, і ён там штосьці і нібыта з кітайскімі кампаніямі, як з тым тыктокам загульвае, і тут можа гэта яны там замуцілі якую афёру, каб вось гэтыя ўсе кампаніі пабежалі да Трампа прасіць дапамогі. Я не ведаю, я ўжо станаўлюся гэтым тэорыі замоваў нейкім чалавекам, які лічыць, але я ўжо нікому і нічому не давяраю, і я ўсюль бачу гэты падвох, нешта адбываецца, але калі там няма падвоха, ну то бок гэта класна, што канкурэнцыя, значыцца ты зараз зашавеляцца, можа штосьці танней зробяць. А вось другі пункт, я подумала, ну што Кітай насамрэч гэта такі бум быў, што яны зараз напужалі ўсіх, што яны гэта могуць рабіць, як кажуць, з гаўна і палак і вельмі танна. А вельмі танна, таму што яны сваім супрацоўнікам і ў краіне ўсе танныя рэсурсы. Яны плацяць 3 капейкі тым няшчасным кітайскім супрацоўнікам. Ці Гэта думаеш, ўжо чаму даўно, гэта танна? ўжо не так. Гэта ўжо даўно не так, і Да. 3 капейкі яны не плацяць. Ну, а І як ты думаеш, чаму так выйшла ў іх вось толькі за 5 мільёнаў даляраў зрабіць гэта ўсё? А ў заходніх я кампаній гэта 80 мільёнаў даляраў зрабіць, і ў год яны страцяць па 5 мільярдаў. мой Такі крызіс персанальны стане. досвед, мой персанальны навуковы досвед, што я проста часам не разумею, куды ідуць грошы грантавыя. Ты атрымліваеш грант на 1,5 мільёна, і з іх там 60% ідуць на нейкія адміністратыўныя. Потым там на аплату працы, якая так высокая. Потым матэрыялы па нейкіх шалёных коштах з нейкіх кампаній, пэўных кампаній, якія таксама дзяруць кошты шалёныя вось на матэрыялы. Таму я проста дапускаю, што у іх трошкі не тое, каб менш бюракратыі. Ну вось фішка стартапа ў тым, што ты можаш рэальна рабіць па кошту як для сябе. Вось уяві, напрыклад, ты купляеш і робіш для сябе кухню. Ты будзеш лічыць там, колькі табе канкрэтна трэба матэрыяла, палічыш, купіш акурат столькі матэрыяла, знойдзеш роўная, вельмі добрая прапорцыю кошт, якасць. Ну вось усе гэтыя дэталі яны накладаюцца і атрымліваецца ў разы танней. Ну, я лёгка дапускаю, што ў Кітаі гэта менавіта так, асабліва ў стартапе, і спрацавала, чаму танней. Таму што я вось бачу, як працуюць там даследчыя дзяржаўныя інстытуты, напрыклад, стартапы. Вось менавіта праз вось гэтую розніцу ў падыходзе, больш такую мэтанакіраваную, больш як для сябе, атрымліваецца кошты ў разы танней за тую самую працу і нават за лепшую якасць працы, таму што для там стартапа гэта адзіная праца, якой яны займаюцца, і вось калі яны яе не выканаюць, стартап закрыецца. А калі ты ў дзяржаўным інстытуце, ну выканаеш, не выканаеш, прыйдзе наступны грант, таму што ты адзіная навуковая там структура, ці ты там адзіная карпарацыя, якая там вось у ЗША там займаецца, і фактычна манаполія па распрацоўцы вось гэтага прадукта. Ну і яны асабліва не маюць такой жорсткай матывацыі працаваць з усяе моцы. Вось, так што я зусім не здзіўлена, што можна танней, нашмат танней зрабіць, чым вось робяцца тэхналагічныя распрацоўкі ў ЗША. Ну, слухай, я ўжо думаю, уже і пра гранты можна забываць многім, уже і гэта становіцца неактуальным з апошнімі навінамі, калі ўсе дзяржаўныя фандинг. Фінансаванне. Да, дзяржаўнае фінансаванне, калі ўжо адмененае, там не то што навукоўцам, і школкі і ўсё астатняе. Ладно, не будзем пра сумнае.
Ну, карацей, сябры, пішыце свае меркаванні, што вы думаеце. Мы будзем сачыць, калі штосьці цікавенькае ў гэтай сферы паявіцца, мы абавязкова вам распавядзем, як разумеем, як умеем. Яна Не крыўдзіцеся на нас, што мы там не эксперты. Нельга быць экспертам ва ўсім, але тэму хочацца абмеркаваць. Да, сябры, вы ж ведаеце, мы робім гутаркі не таму, што мы там такія разумныя, у нас ёсць там дэгры і ўсё. Мы проста, вось нам цікава, і мы хочам, каб вы далучаліся да гэтых размоў і таксама нам пісалі, што мы правільна сказалі, можа, вы не згодныя з чымся, можа, вы якусьці класную інфармацыю ведаеце, дык вы пішыце ў каментарах, нам вучыце нас. Вы ж думаеце, это ўсё, мы сядзім і таксама чытаем тыя самыя артыкулы, слухаем падкасты і ўсё, і таму мы вельмі рады навучыцца чамусьці новаму. Мы хочам проста захвоціць людзей, што часам быць дыванным экспертам – это не так дрэнна. Это вось людзі цікавяцца навінамі, і гэта няблага. Прынамсі мы дыванныя эксперты, якія прызнаюць гэты факт. Многія дыванныя эксперты уяўляюць сябе рэальнымі экспертамі, і гэта ўжо небяспечна. Так, ось глядзіш, там прыходзяць людзі там і на сур'ёзных шчах, штосьці распавядаюць, і там на 10 хісці там СМІ, і ў іх там 1000 праглядаў. Я думаю, чаму не можам прыйсці і распавядаць? Ну так. Да, несправядлівасць. Ну што, Яна, што там у цябе з навінамі? Што ты падрыхтавала? Так, а я сёння падрыхтавала для вас невялічкі майстар-клас, як шукаць на сайце FDA, якія дэвайсы, якія сродкі былі адобраны для лячэння там пэўных хвароб або там нейкіх праблем. Таму што я зразумела пасля свайго апошняга там допіса пра FDA адобраныя працэдуры для твару, што людзі не зусім разумеюць, як бы у чым, чаму ўвогуле важна звяртаць увагу на тое, ці працэдура была адобрана і клінічна праверана ці не. І шмат ёсць усялякіх працэдур. Ўсё, што прадаецца, ўсё, што там рэкламуецца, падаецца, што яно дакладна працуе, але не. У гэтым свеце ёсць арганізацыі, якія вось займаюцца, калі не 24/7, то 8 гадзін 5 дзён на тыдзень тым, што яны правяраюць, і сапраўды тое, што там абяцаюць, яно працуе. І такая арганізацыя, гэта вось у Амерыкі Food and Drug Administration, FDA. І яны іх вельмі не любяць. Людзі, якія прадаюць лекі, якія прадаюць медыцынскія усялякія дэвайсы, таму што яны датошна, так скрупулёзна правяраюць усё заяўленае. І правяраюць доўга, і не проста, што нейкі дэвайс працуе, не працуе. Яны правяраюць, наколькі эфектыўна ён працуе, наколькі ён эфектыўна працуе з пэўнай праблемай. І важна быць проста вось важна быць у курсе, якія ўвогуле ёсць навінкі з першакрыніцы, а не проста ўжо калі там блогер нейкі напісаў, які дайшоў такі да першакрыніцы і прачытаў па-ангельску, што там новага адобралі. Карацей, расказваю. Дзеці можна ісці проста ў Google і пісаць FDA recently approved devices, або просто зайти на іх products and medical procedures recent approvals. То бок вы шукаеце на сайце або просто ў Гугле вось літаральна фразу, што нядаўна адобраныя працэдуры і дэвайсы FDA. І насамрэч гэта не так шмат, таму што, як я сказала, яны настолькі дэталёва ўсё правяраюць, што гэта займае нейкую вар'яцкую колькасць часу. Там на год яны могуць адобрыць каля 30 новых дэвайсаў. Ну і прабачце, як бы ты можаш прайсціся па ўсяму спісу і паглядзець, што там новага, напрыклад, для скуры адобралі. Каб не было такого, што сёння нейкую працэдуру ў мяне ў салоне прапанавалі, пайду калоць. Ну не, можна пайти на сайт і паглядзець, ці сапраўды яно было адобрана, і калі было адобрана, для якой канкрэтна праблемы. Таму што бывае такое, што там нейкі лазер адобралі, і ўжо ўсё, ён і ад моршчын пазбаўляе, і тугар скуры паляпшае,
і там цёмныя кругі пазбаўляю, ўсё адразу, і цэлюліт можна палічыць. Не, і звычайна гэта, ну, не робіць так, таму што вельмі цяжка зрабіць вось гэтыя праверкі. І калі вы можаце маеце нейкую праблему, можна зайти на той же FDA і знайсці сваю праблему, і знайсці, што канкрэтна было адобрана для вырашэння гэтай праблемы і клінічна пацверджана. Ну і вось я тут зайшла на сайт FDA, recently approved. Давайте покажу, як гэта выглядае. Можна пашэрыць Да, экран? у тебя же есть функция пошерить. Ну вось, давай. Презент повинна быть. Окей, давай туда. Ну вось, і ўсё так проста. Вось сайт FDA, я літаральна напісала вось гэту фразу recently approved devices, апынулася вось на гэтай старонцы, і вось тут 2024 год, 2023. Ну, карацей, за ўсе апошнія гады можна зайсці, клікнуць спасылку. Калі не ведаеце англійскай, не пужайцеся, у нас жа ёсць усе гэтыя аўтаматычныя перакладчыкі, няма ніякай праблемы гэта перакласці і зразумець, таму што, ну, тэхнічная мова, яна насамрэч даволі лёгка перакладаецца. Слухай, Націснулі. так это будзе актуальна не толькі тым, хто жыве ў ЗША, увогуле ў любой краіне, там у Польшчы, у Беларусі. Так, таму што крута вось у Амерыкі тое, што яны усе насамрэч тэхналагічныя дадзеныя, яны гэта ўсё адкрыта публікуюць. Напрыклад, на расійскай цяжка знайсці шмат там тэхнічнай інфармацыі ці там новых дэвайсаў. Гэта ўсё неяк так, ну, не зусім адкрыта. А тут, прынамсі, ты вось можаш пабачыць. І колькі тут 2024 год FDA напрацаваў, ну, можа, 30-ку нейкую яны адобралі. Не надта шмат, і калі націснуць на кожную там старонку, пабачыце, што мала тэксту. Так, а націсні, давай паглядзім, што там унутры. Давай, я хацела паказаць пра тэст на Helicobacter pylori. Класны тэст прыдумалі. Дзякуючы яму можна проста па дыханню высветліць, ці ёсць у цябе гэта бактэрыя у страўніку. Не трэба А што ніякіх... гэта бактэрыя? Гэта бактэрыя, яна... Я ведаю людзей, у якіх яна, гэта вельмі такая непрыемная бактэрыя. Там яна ўплывае і на тое, як ты вось адчуваеш, на кіслотнасць там у страўніку. На ўсё, Это типа бактэрыя, да якой гастрыт з'яўляецца? і мне падаецца так, што і на гэта яно ўплывае. Я ведаю такое, да, і Яна там вельмі падыхаць, шмат у яно каго пакажа. Яна вельмі шмат у каго ёсць, але Не гэта як была. разлічваецца, ёсць і ладна. Проста стомлены, проста вось цяжка, цяжару ў страўніку, проста вось гэта сімптомы, якія як бы, ну ладна, жывы і хай будзе так. Але вось каб высветліць, там і глытаюць нешта такое, і Зонд глытаюць, да. У меня вось была, я глытала зонд, мне вельмі балеў заўсёды желудак, я глытала гэты зонд, это была самая страшная працэдура ў маім жыцці, і мне высветлілі гэтую бактэрыю, і я піла вельмі шмат Сур'ёзна? антыбіётыкаў. Да, і мне прям такія какие-то heavy антыбіётыкі, это ў Беларусі было шмат гадоў таму, 10 гадоў таму. Вось, і потым я даведалася, што ёсць проста можна падыхаць, і не трэба глытаць гэтую жудасць зонты гэтыя. Ну а цяпер не трэба і для гэтай хелікабактары глытаць, можна проста дыхнуць у пакетик. У пакетик дыхнуць. Хацела прыклад паказаць. Вось я націснула на там адзін з гэтых дэвайсаў, і вось такая караценечкая староначка пра тое, вось для чаго ён выкарыстоўваецца, націскаем. Гэта сістэма, яна выкарыстоўваецца, каб доктар мог праверыць, ці ў чалавека ёсць вось гэта бактэрыя Helicobacter pylori. У людзей ад 3 гадоў. Ну цудоўна ж. Як працуе? Вось таксама адзін параграф. Як працуе? Чалавек дыхае ў пакетик, потым гэты чалавек праглынае таблетку з радыеактыўным вугляродам. Гэта не страшна, ніякай там актыўнасці вялікай не будзе. Гэта, ну, як ужо ўзгадана, для людзей 3 гадоў і больш, і плюс approved, адобраная FDA, то бок
ну, там уже ўсё можаце быць упэўнены з бяспекай ідэальна. Праглынаеш гэту таблетку, і што робіць гэта таблетка? Яна мае ў складзе энзім, ой, не, прабачце. А, і праглынаеш гэту таблетку, і гэта таблетка яна мае ў складзе мачавіну. І гэта мачавіна, калі яе праглынае чалавек, у якога няма гэтых бактэрый, яна проста метабалізуецца, ператраўліваецца як бы звычайным шляхам. А калі ў цябе ёсць хелікабактер, яна аўтаматычна гэтую мачавіну сваім энзімам адным разбівае на СО2, і ты яго выдыхаеш. І ты атрымліваецца выдыхаеш адразу СО2, які ўжо памечаны тым радыеактыўным атамам. Таму што вось гэты СО2 будзе з менавіта той мачавіны, якую чалавек толькі што праглынуў. Ну і вось адразу пасля таго, як бы ты праглынуў, дыхнеш яшчэ раз, у цябе забіраюць вось гэты абразец, як гэта завецца. Карацей, выдыхаеш, бярэцца зноў гэта абразец твайго дыхання і, здаецца, і ў лабараторыі хутенька правяраецца, колькі там вось гэтага памечанага вуглявода радыеактыўнага. Ну і зноў жа, не пужайцеся, што радыеактыўна, таму што радыеактыўнасць гэта не заўсёды кепска. Радыеактыўнасць гэта яна заўсёды ёсць вакол нас, заўсёды ёсць бэкграунд, важна тое, якой энергіі гэтая радыеактыўнасць, важна, як хутка яна выпрацоўваецца. У гэтым выпадку ўсё у межах бяспекі, абсалютнай бяспекі. І толькі адна карысць, што ты хутка заўважыш, што ў цябе ёсць вось гэтая хелікабактер пілоры. Карыстайцеся, правярайце ўсе адобраныя і неадобраныя працэдуры і дэвайсы, сачыце на першакрыніцы на сайце FDA. А ты сабе штосьці купіла з FDA гэтага сайта ўжо? Так FDA гэта не Ну, я сайт. разумею, не падае, имею в виду, што ты штосьці ўжо прачытала, там табе спадабалася, і ты пашла гэта набыла ці зрабіла. Так, я вось для твара, я кажу, я заўсёды ўсе працэдуры адтуль я спазнаю. Я вось, напрыклад, пра BBL працэдуру, вось гэту высокаінтэнсіўную фотатэрапію, якая як бы паводле даследаванняў яна запавольвае старэнне, экспрэсію генаў мяняе. Я пра гэта спачатку знайшла на сайце FDA, і гэта было калі там у 2017 годзе, мне здаецца. І вось зараз у 2024 годзе я пачала бачыць у блогераў, у такіх вось з мільёнамі праглядаў: о, я пайшоў зрабіў, яны ўжо там робяць гэта. Я думаю, ё-маё, ну вось да іх дайшло ўжо, праз якія рукі, напэўна, яны пайшлі да нейкага прагрэсіўнага доктара, які сапраўды вось гэта ўсё чытае, разбіраецца і мае вельмі дарагіх кліентаў. І вось ужо ад гэтых вось дарагіх багатых дактароў перайшло багатым кліентам, а яны інфлюэнсерам перадалі інфармацыю. Ну вось пайшло-паехала, і вось яшчэ пачакайце, пакуль гэта перакладзецца там на беларускую мову, расійскую, яшчэ якую мову. Ну гэта такі доўгі шлях, хаця насамрэч можна вось на гэтыя нудныя, нецікавыя сайты, якія сапраўднай навукай займаюцца, захадзіць і ўсё мець з першых рук, максімальна актуальна, праверана, надзейна. Але, на жаль, без вось гэтай мішуры ніхто не будзе табе з працоўнікаў FDA казаць: «Гэй, мы цяпер ведаем, што гэты дэвайс там пацягвае скуру, хадзіце, плаціце грошы, ўсё будзе хутка, эфектыўна, бла-бла-бла». Не, гэта пройдзе там 5 гадоў, калі вось гэта дойдзе да інфлюэнсераў, каб яны ўжо разрэкламавалі вось аўдыторыі. Ну, слухай, ну гэта вельмі класная інфармацыя, я такое не ведала ніколі, і я думаю, што хто з нашых гледачоў таксама не задумваліся, не ведалі гэтую крыніцу. Мы спасылку дадзім у каментарах, таму заходзьце, да, як яна кажа, не разумееце ангельскую, перакладайце і глядзіце, не трэба плаціць грошы гіганцкія там нейкім кансультацыям, калі вы можаце часам, не, якісьці там штосьці трэба і хадзіць да дактароў, кансультавацца, але часам вы можаце самі сабе быць кансультантамі і правярацца, проста трэба ведаць, дзе і як. Таму дзякую табе вялікі, Яна.
мой просто погляд на гэта, што дактары таксама людзі. Дактары і навукоўцы яны ў катэгорыі людзей, якія, здаецца, яны ўсё ведаюць, а яны проста сядзяць і чытаюць шмат. І я думаю, што ну вось дактарам, якія сапраўды цікавяцца навукай, будзе вельмі вельмі карысна, калі чалавек прыйдзе, скажа, што я вось пачытаў, вось ёсць такая вось працэдура, такі метад ідэнтыфікацыі нейкай хваробы. Ці ёсць ён у нас? Давайце пашукаем нешта, падумаем. Гэта ж ну наадварот дапамога доктару, і доктар можа пашукаць сам больш эфектыўна са сваімі ведамі ў тым кірунку. Чаму б не? Вось. Дзякуй, сябры, ўсім, хто даглядзеў да канца. Падтрымайце нас, ведаеце, падабайкай, каментаром. Напішыце, што цікавага з вамі здарылася, ці якія навіны вы хацелі, каб мы абмеркавалі. Задавайце пытанні. І ўвогуле падтрымайце нас, распавядзіце пра нас у сваіх соцсетках. Вось, можа, хтосьці падпішацца, і будзем будаваць такое кам'юніці нашых дыванных экспертаў. Так, вельмі прыемна было пачуць, што вось сёння ўзгадал там наш інстытут беларускай мовы. Адразу адчуваеш, што ну вось, не дарма ўсё гэта. Так што, сябры, дайце нам знаць, дайце нам зваротную сувязь любымі шляхамі. Падабайка, падпіска, падзяліцца з сябрамі, нават у нейкія асабістыя паведамленні, калі закінеце камусьці, гэта ўсё лічыцца, і мы бачым, і дзякуй вялікі. Пакуль, да сустрэчы. Да сустрэчы.